здароўкі. Мяне зовут Міцер, гэта міфаблогія роднага краю, і мы едзем у Рассонскі раён у вандроўку па месцах шляхціца-завальні. Спадзяюся, вы не забыліся, гэты сапраўды неўміручы твор Яна Баршчэўскага, і мы паспрабуем дабрацца да тых мясцін, адчуць тое ж самае, што згадана ў кнізе. І так цудоўна з камфортам я еду, таму што за стырном у нас Максім з канала Нататнік, з правага боку у нас Анеля з традыцыйнага строю. Карацей, мы выпраўляемся в вандроўку, паляцелі. Кто ты? Сядь у своим креслом, успокойся, и все расскажу тебе. Я днем отпочиваю, а после заходу солнца... Вдруг эти вот. Один побольше, другой поменьше, ну, видать, Вот такой пара. вот. Они прям низко, над самыми деревьями, так. Сама кажа про тое, што вось у гэтых краях вельмі важная. Знайшоў? Так, все добра, все запісалася. Нейкая троху жесть, але канцэптуальная. А едем зимой, потому что Дима сказал, что трэба ехать зимой, калі завальня прымаў у себе гостей и распавядаў им казки, распавядаў слуху показки людей, якія да яго прыходзілі ратавацца. Рассонскі район. Офігеть. Пакуль мы едзем, і нам няма чаго рабіць, вось у нас гэта шляхціц-завальня. А ў каго, ну, тыпу, якія, як з каго шляхецтва прабіваецца? Можа, ёсць нейкія такія штучкі, якія вось такое, як шляхетнасць вас Так, прабіваецца? шляхетнасць у мяне ў крыві, напрыклад. Не, ну а як яна паказвае сябе? Ну вось я показываю свою шляхетнасць, калі п'ю гарбатку і палец адтапырую. Мы не бачылі, Так, мы мы пілі не гарбату бачылі. ўсе разам, а ніколі не бачылі. Не, мы пілі з Нема вялікіх кубачкаў, а калі вось гэтых філіжаначак, вось там я ўжо шляхта. Акрамя гэта. Гарбатная шляхта. Так, гарбатая. А ты, Анеля? Мне падаецца, усім ладзі майго жыцця, мне здаецца, гэта у спажыванні нейкага у патрэбе пастаяннай эстэтыкі, у патрэбе, каб эстэтыка была паўсядзённасці. А яшчэ у тым, што ты размаўляеш не з акном, а не з Дімай. Ну, таму што ж... Хутчэй за ўсё, вось у патрэбе нечага вось такога прыгожага ва ўсім камунікацыях, побыць і наогул у наваколлі, таму што вось, ну, нейкі хаос нават у рэчах я проста не магу, пачынаецца праблема нават псіхалагічна. Так, мы тут праязджаем. Што вам прыйшла? Мужиков. Так. А, нейкія рыбакі. Рыбакі, там ёсць дужа возера, тут якраз мы праязджаем адно з азёр. Мы праязджаем цяпер возера Межава. Так, здаецца, былі згадкі. Былі. Мне падаецца таксама. Мяне, дарэчы, вось гэта як шляхетнасць прабіваецца, я вельмі сабе хачу зімовы сад, такі вось каб аранжарэя была, вось такія гэтых шмат шкла, такое даўгое, і там каб апельсіны раслі, і карацей вось такая штука мне вельмі патрэбная. Не ведаю чаму, але здаўна і вельмі патрэбная. Вось, да, дарэчы, наконт рэчаў шляхетнасці, гэта, напрыклад, вось гэтая патрэба мець нейкія рэчы антыкварныя, абставіць сябе вось гэтым нечым, ну, вінтажнае слово мне не надо падабаецца, але вось каб рэч мела гісторыю. Ці нават калі яна нейка новая, то нейкі брэнд мае свой ДНК і гісторыю. Вось як мы былі ў гэтай бібліятэцы. Класна, класна было. Напрыклад, бібліятэка, якая там збіралась пэўным чалавекам, яго там свой падыход, нейкая грунтоўная гісторыя, ты разумееш, што там стаяць кніжкі на французскай мове 17 стагоддзя і збор сучаснай там літаратуры. Вось нейкая фундаментальнасць у нечым. Максим палец адтапыруе. Нормально? Як тобі дорога? Горш, лепш? Ми застрахнем дзе-небудзь. Пакуль нормальная. Тут пытанне вось пра мурагі. Наколькі там будзе складана ехаць. Що таке мурагі? Вёска, дзе Ян Баршчэўскі нарадзіўся.
на 2009 год па перапісе насельніцтва там было прапісана і жыло 4 чалавекі. Прайшло 25 гадоў. Стоп, 27 гадоў. 27 год прайшоў з тых часоў. Можа, там і хат уже не засталося. Дима, ты когда-нибудь был в Росанском районе? Так. Где? А я, ну, прышпільна атрымліваецца, я плаваў на байдарцы, у меня сплав тут быў па Расонскім раёне, вось праз Па там Расонскім? нешта. Там парасон быў. Вось. Таму я в Расонах не быў, ну, а вось, ну, па розных азёрах, па рэчках я праплыў тут даволі шмат. Было вельмі, насамрэч, цікава, прыгожа глядзець на прыроду з боку вады, ну, вельмі незвычайна, офігенна. Там на забор'і Краснопольня. Во, я же казаў. Добрая дорога. Добре, Максим, розповіді нам, де ми будемо ночити. Нідзе не будзем ночыць. Мы паспрабуем адшукаць ночлег у якой-небудзь вёсцы. Напрасіцца да каго-небудзь ці потым поедзем у Рассоны на вуліцы жыць. Кто ты? Сядь у свое кресло, успокойся, и все расскажу тебе. Я Ось цікавить, днем атрымається, отпочиваю, наприклад, у розмові з людьми нам вичепить які такі подобні історії, ось як там про шаптугатих, чарівників, про волколаков. Ти думаєш, може бути ще нечто таке Я про... думаю, што Уже ні. не, якраз таки можа быць, просто я баюся, што гэта можа быць таму, што ўсе ведаюць пра Брашчэўскага і завальню, і што з гэтых мясцінаў, і магчыма, ну, шмат хто чытаў у дзяцінстве пра свае мясціны і могуць пра гэта ж распавесці, магчыма, іншымі словамі. Ну, наприклад, мені здається, ось у його шмат було про різні лікові трави, про нейкі такі речі. Ось бабулі, мені здається, про гэта могуць нешта такое розповісти і без того, що він писав. Тому що... Мне падаецца, што у нас болей за ўсё шансаў знайсці нейкія байкі ад рыбакоў, бо возера ёсць возера, і там дагэтуль ловяць, вудзяць рыбу, то рыбакі вераць у розныя прыкметы, і таму, магчыма, яны дагэтуль ёсць розныя там байкі, вось, ну і зноў жа у завальні быў гэты рыбак Родзька, і можа там нейкія вось нашчадкі рыбакі Родзькі захавалі нам нейкі пласт міфалогіі. Цямнее. З кожнай хвілінай наш влог усё робіцца больш трушным. Всё больш і больш падобным. Вау, одразу дах. Ну, пам'ятний знак там бачили, так? Так, бачили. На мікрофон. А куди ти залез, Максим? Чого ти в снізі сядеш? Максим, ти де? Ти тут? Максим жовтий. Врані вишейше був ні. Стань зим побично. Ще Максим в болоті. Так а ти куди? Я тобі підхоплюю. Ну давайте. Ну, як, ну, телефон зробили. Ось, Ось. ось. Я розумію, ти просто не припинишся так просто. Ага, я розумію. Виїхати трошки, ось тут ВСМБ норм. Ага.
Тут уже можно будет встать. Я не глушу. Апрануться одразу. Ага, все, мы встали. Чекаем. Добре, Максим протоптав. Вот. Это знак. Фестиваля, вона, изменники. Яна Борщевская. Ось я. Там есть некий надпись, ці вияви, точно, це вот що? виява. Во. И это пригожно. Огонь. Самотныя думкі мае вяртаюцца ў гэты край. Шляхціш Завальня, 1845. «1844. 1844 год. Ян Борщевский. Ну все. Не, так гэты чалавек падараваў нам настолькі шыкоўнае апавяданне. Ішоў такія гады, якое можна перачытаць вось не кожны год, кожныя 2 гады і нешта адшукваць заўсёды нешта новае, таму што там столькі ўсяго. Шкада, што вёскі, ну вось вёсцы нікога няма, няма да каго пагрукацца, але мы яшчэ паедзем трошкі далей, канешне. Дзякуй за кніжку, спадар. Не, дзякуй, канешне, за аповеды пра гэты рэгіён. Я думаю, табе гэта нашмат бліжэй нават, чым нам, таму што столькі апісана менавіта там, дзе ты нарадзіўся. Не, так сапраўды, ну, ты вельмі падабаецца чытаць пра месцы, якія ты ведаеш, па якіх ты хадзіў, якія ты бачыў на ўласныя вочы. Не пра нейкі там, не пра Лондон, не пра там Лондон. Дзікі захад, там ці нешта такое, а вось, ну, сапраўды сваё. І не проста сваё, а яшчэ цікава, крута і... Вау. Ой, нейкія сляды. Около хадзім. Ці што гэта, паглядзі. Гэта гурбы снега спадаюць. Які гурбы снегу? Ну, гурбы снега ветрам Гэта- лятуць і падаюць. Не, гэта тыя самыя Тыя самыя. з возера махнатыя крабы і ракі, якія там вылазілі. Гэта тут усё не просто так. Знайшоў? Перакладчика. А? Знайшоў? Так, все добра, все запісалася. Все. Хадзім адсюль. Ідзем. Напрамкі? Ці па слядах? Да і хадзем так. Ну давай, Калі напрамкі. там, спадзяюся, тут няма ніякага абрыва, бляха. Ну, я не ведаю. Тому що виглядає, будто би тут так ось. Ладно, пошли в обход, як ми сюди йшли. Некая троху жесть, але концептуальная. Вельмі кайфово. Паду по снезе з кніжкай «Шляхціца Завальня» на тых месцах, про які ідзе аповед. Як ти там живий? Трошки упав. Трошки упав. Все, все. Ой, блін. Куди ви там сходили? Журналист. Мы сходили до помніку Борщевскому. І на помніку, акрамя партрэта спадара Яна, яшчэ ёсць цытата з «Шляхціца Завальні» пра вяртанне ў гэтыя мясціны. На жаль, вёска ўжо ўсё. Магчыма, ёсць летнія хаты для некага там як дача. Але жылых няма. Ніводнага дымка, ніводнага святла. Няма да каго пагрукацца, каб паспяваць пераночыць. Але мы зараз заедзем на наступную вёску, якая трошки большая, магчыма, там гэта атрымаецца, чаму б і не. І вось, але насамрэч уражанне супер дайсці да помніка, і мне больш за ўсё спадабалася. Мне падаецца, што прыкладна такія зімы і былі,
Зараз на вулиці мінус 10. Тоді, може, було там ще більше. Я про своє неприйняття зими не пішла у гэту експедицію до камня. А Діма тобі як? Ой, мені вельмі сподобалося. Ну, гэта вось сапраўды ты як у гэта трапляеш у тую кніжку, паглабленне максімальнае 5, 8, 10. Складана було тобі добиратися? Ну, тут дробязі параўнальна з эмоцыямі, якія ты атрымаў. Адчуць сябе адначасова там можа ў нейкай ступені героем кнігі і як бы прыабняць няхай і не сапраўд, ну не аўтара ўласна, але помнік ягоны, ну гэта вось гэта сапраўды такія эмоцыі цудоўныя. То бок зараз мы будзем ехаць у вёску Голубова спрабаваць там, можа быць, некага заночыць. Табе ёсць што сказаць яшчэ? Мне падаецца, што ёсць сакральны сэнс было патрапіць сюды пасля заходу сонца. Так, узімку вось як мае быць. А ці гэтыя нячысцікі усе? Бачылі каго-небудзь? Дарэчы, каля камня былі 3 сляды. Заўсёды люда беларуска. Сляды былі, атрымліваецца, яны былі розныя. Дзіма такі адразу, я скептык, гэта снег нападаў з помніка, снег з помніка не мог нападаць. Я думаю, што нячысцікі прыходзяць сюды, і гэта іх алтар. Алтар? Таму што іх стварыў Баршчоўскі? Так. Усіх нячысцікаў стварыў Баршчоўскі? Нячысцікаў Расонскага раёна перадаў нам Баршчоўскі. І яны за гэта, за тое, што цяпер усе людзі ведаюць гэтых нячысцікаў, яны за гэта яму, атрымліваецца, носяць таксама ахвяры. Не скасілі нешта размаўляць, вазьмі, калі ласка. Я папрасіўся, паказаў, што я хочу да вас зайсці, але там зачыненая брама была, і так не зразумеў, як яна адчыняецца. Потому што там быццам бы завязаная нават была. А чалавек, які ў акне быў, глядзеў на мяне. Чамусьці, калі я паказаў, што ці магу да вас падысці, адразу схаваўся ў акне. Я падумаў, што ён выйдзе, але ён не выйшаў. Ну, страшна людзям. Не, я разумею, так, нейкі. Ніхто іх. Не, гэта літары дараць. Што можа ў цывілізацыі? Не зусім. Рады ж маўчаць. Пакуль святла няма. Святла няма. Вось першая хата. Ой, святло. І тут яшчэ. Святло. Не схотели. Похоже, значит, не схотели. Весь гук спасаваў. Мы едем ночить у заборні. Не до бабулі. Не до бабулі. Задумаў Полацку. Тут ёсць дзедулі з Новаполацку з гаспадыняй, але заўтра раніцай яны могуць нас правесці да суседкі, з якой можна паразмаўляць з бабуляй. І таксама яшчэ там адзін чалавек, з якім, чакай, да Елінкі паехаць. Не ногу, паспім хоць не на вуліцы і добра. Але паглядзіце, блін, ну гэта ж казка. Ты ж вы бачылі? Такі дом Снег по плот. 1,5 года или сколько было? Да, зимой. Вот снег был, все, вот они. А Борик был меньше. Ну и все, он и не вернулся. И волки ходили по деревне. И, ну, они ж тоже как-то заманивают собак. Вы калі сюды прыехалі наогул у 90-х, тут пра Баршчоўскага ведалі людзі? Наогул пра шляхціца Завальня? Ніхто нічога не размаўляў, нічога. Я просто в библиотеке нашел книгу Нашли. в этом в школе. Ну, я там шерстил всю библиотеку. Интересно. Вот. Ну, и эту книгу нашел. И мне... да,
по-моему, это Тамара Геннадьевна, учительница по белорусскому. Мгм. Ну, она, у нее как-то больше, ну, естественно, она этим занималась. У нее и ну, эти литературные там были эти произведения, и все. В общем, она мне помогла, вот соседка. Уже коли приехали сюда, так чули некие истории, там, нечто Ну, фантастичные, истории. мифологичные. История, Такие да. чаровные, с чарами там нечто, что-нибудь такое. Так мне и самому С приходилось. гэтыми. Распавядзеце? Тут места такие. Здесь-то места вон какие, и это, как она Здесь перевозит же курган Рогнеды. Иргволода. Знаете такой? Вообще. Ну, я не. Ну, я бачу на мапе было. Я в книге могу, вот, ну, книги память, вот эти вот И серенькие. открывается именно... Открывает вот эти именно Рогнедин курган. наш. Первая страница про Рогнедин курган. А, и там, на самом деле, мы туда постоянно водили тоже и корреспондентов там, и так. Зимой, кстати, я не рискую туда ходить. Ну, во-первых, он на острове, и там протока такая. Последние годы вроде бы как снегом засыпано, но лед вот такой, потому что там, ну, быстро текет, и Ага, можно ухнуть, вообще никак не добраться. Ну, а летом там всякие, ну, вот что я Так и там мост, помню. когда делают, вот при нас делали пару раз мост, и его сносит. Да. Помнишь? Его сносит. Деньги Нету. выделяют на мост деревянный, потом последний вообще висячий сделали, ну, чтобы не снесло. Висячий мостик на таких там толстых этих тросах. Все равно снесло. Поднялась. Никого туда не пускают. Вот. И Там только переплываем на лодке. да, только на лодке. Вот Толик еще А, остался. ну и вот Могилев, что я говорила, Могилевский лагерь. Степаныч всегда ездит, он очень всегда проводит экскурсию такую. Ну и как туристы натягивают. Ну, и дети все, кто кого, по веревочке и туда. Кстати, и от него вот это Рогнедин курган, всю эту историю от него я узнал, тоже ходил Да, с ним. ну они, да, они вообще Ну, он занимались. Ну, географы. географ, да. Вот так. Ну что, вот что с нами-то, какие истории. Истории интересные. Вот так вот, дети идут там, ну хотя предупреждают, но руководитель идет впереди, идет сзади. А так идут, галдят. Да тише, вы же по кладбищу идете. По кладбищу. Ну, городские. Ну, по кладбищу идем, тра-ля-ля. Короче, туда наверх забрались. Вот там остался такой каменный крест к дереву прислоненный. До сих пор не знаю, не уволокли его. Не, он так и лежит. Так же. и лежит. Стоит где-то Стоит. прислоненный. Там надпись какая, Ну, конечно. надпись не я так- тоже не фотографировал. Какое-то протереть. руиническое что-то такое. Вот. И, короче, вот так вот что рассказывают, там дети себя плохо ведут. Потом, смотрите, вот видите, Рогволод разгневался. Был хороший день. Вот, идет туча такая. Ну, ладно, дождиком промочит. Вот вам наказание за то, что вы себя плохо ведете. Там, ладно, дождиком промочит. Раз. Это туча идет, дождик и молния. Прям вот не было ни шума, ни грома, ничего. Просто шла туча с дождем. И вдруг молния. Шарах. Там вот большая осина. Прям тоже вот наверху. Прям в эту осину и щепка такая 3 метра длиной. Здоровая такая. Тьф! Ну, ни в кого не попало, а так в сторону. Бах, и гром такой оглушающий. Вы представьте, это молния. Вот было натурально. Вот так. А потом натурально было, помнишь, мы водили туда и снимать этот хотел. Да. Новый Корреспондент. телефон такой у него. Не телефон, Ой, у него фотоаппарат. камера Kodak Камера или такая, Sony там всё это. такая.
Он все ее так гладил. Говорит, первую поездку взяли мы. Такая дорогая, там все. Пофотографирую все это. Фотографировать. На самом верху, да. Стал, Там, где вот это да. вот Я капличка тоже была там и рассказал, камень этот. где что, он, да. Ну, давайте остановитесь, сейчас. Я смотрю, что-то не работает. Не работает. А ты сделай так, а ты сделай так. Вот. Все, заглючило. Новый аппарат. Да что ж такое? Короче, такой горюет. Расстроенный, на пески спустились, на пески приехали, он расстроенный, да? Ну, Ты опять, говорил, да, он достает опять его, достает, ай, на чё песках сидит, да? Ты говорил, я не Ну, была с вами. Ну, Вот. Раз, работает. фотографирует, работает. И все. А там? И работало потом нормально. А там вот заглючило. Там нельзя было. Вот что это такое? М. А потом помнишь, когда тоже кого-то там водил? Женщина. Да. была. Женщина такая, она, как они, эзотерикой такой занимается. Она там, энергия. Ох, какая энергия. Там, тут. Ну, короче, все. Вот она там рассказывала все, что знает. Потом тоже пришли мы к этому крестику, там все. Она, какая... И ее притомность потеряла. Мне плохо, мне плохо. Мы ее там похватили, что такое, там чуть-чуть побрызгали, все. Ой, нет, я не могу. Короче, ее Вот какое место интересное. свели вниз, потом там ей... А потом еще тут, помнишь, фотографировать собирались, а тут вот эти коршуны 3. Ну, там Прилетели. не Нельзя. коршуны, а Ой, как их? Крумкачи, Не-не-не, это... здоровые эти, как они? орлицы. Да, как Орланы они... или кто? Как да, там? такие у них 2 метра размах или даже больше. Они там гнездятся. Ну, я знал, что они там летают, гнездятся. Вот. А тут с кем-то мы были, и что-то Я им... уже тоже вот не помню. И тоже типа фотографировать Ну. или что хотели, и вдруг эти вот. Один побольше, другой Мгм. поменьше, ну, видать, Вот такое пара. вот. Они прям низко, над самыми деревьями, так... Ну, Какие тут понятно, фотографии? раз бы пролетели, ну ясно. А то они прям пикировали, не знаю, минут 10. Туда-сюда, сюда. А снять я тоже не получается, потому что они пикируют быстро, это надо хорошая аппаратура. Поэтому вот такое место Мгм. интересное. Вот хочешь верь, хочешь не верь. Па сюжэце влога я зараз сплю, то гэта тыпу такі сон. Дык вось, Максім пераконваў мяне, што мне трэба заводзіць Patreon. А я такі, гэта бессэнсоўна, у мяне шмат праглядаў, толькі час згублю, ды расчаруюся, бо ніхто не падпішацца. Карацей, вось мой аккаунт, ёсць спасылка ў апісанні відэа. Зараз паглядзім, хто я, пессіміст ці рэаліст. А для тых, хто падпішацца, будзе дасяжная рэжысёрская версія гэтага трэвел-влога, удвая даўжэйшая ды грунтоўнейшая. Больш гутарак і цікавостак расоншчыны для сапраўдных аматараў шляхціцазавальні, міфалогіі ды вандровак. Гучыць як рэклама. Ну і далей я буду штось незвычайнае дадаваць. Але калі вам зручней, працягвайце данаціць на картку, я потым дашлю рэжысёрскую версію, куды скажаце. Я ўжо хутка прачнуўся, то працягвайце глядзець, наперадзе яшчэ шмат цікавага. Chodź сюди.
красота. А там у меня современная. DVD, видеомагнитофоны, кассеты. Все сюда, все сюда. У нас даже есть озерка такое в лесу, красиво. Там у нас лодка большая-большая. Да, и на лодке на этой мы ловим рыбу. О, какого леща. Як вам ночь? Нас просто пустили добрыя людзі, былыя агрэсядзябісты. Так, сказалі, што мне спадабалася, калі зайшоў спытаць. Гэтая жанчына мера сказала, што ну, не будзеце ж вы на вуліцы мерзнуць. І Ну так, гэта было па-людску. так. Мне насамрэч з гэтых усіх баек сядзібаўскіх, вось тут мы да жанчыны, калі заходзілі, старыя рэчы глядзелі, размаўлялі пра рознае. Гэта колькі ў іх тут у ваколіцах, ва ўсіх ёсць гісторыя, як іхніх сабак паелі ваўкі. І тыпу, гэта сапраўды, напэўна, такая важная тэма, і ну, згадкі пра ваўкоў, пра ваўкалакаў у шляхціцы-завальні, гэта ну, адметнасць рэгіёна, напэўна, што тут не заўважаць ваўкоў немагчыма, калі яны ў цябе палову сабак з'ядаюць, як у той у кролавай хаце, дзе мы былі. Мне спадабалася гэтая жахлівая гісторыя, калі гэтая Ніна распавяла пра тое, што яна выйшла на вуліцу і ляжала ад сабакі толькі лапа і галава. Ну, Вось гэтыя падрабязнасці такія. мы ідзем на возера Нешчарда. Шляхціц-завальні ў кніжцы піша, што Родзька это не такі просты. Ты, Янка, не кажы, што ён не зможа нічога прынесці. І сапраўды Родзька прынёс тады рыбы. Яны выбралі, прычым там прикольна. Ён вываліў на падлогу, і там потым пазбіралі гэту рыбу, ці набылі ў яго. І потым Шляхціц-завальні ў яго замаўляе яшчэ. Калі пойдзе, то прынесе яшчэ, таму што ў мяне хутчэй за ўсё будуць госці, а і рыба трэба. Ну, гэта таксама кажа пра тое, што вось у гэтых краях вельмі важна якраз такі рыбацтва, і з рыбы тут і жылі. Нам жанчына Ніна, у якой мы былі ў гасцях і пілі гарбату, распавядала, як 2 дні таму злавіла кілаграмовага ляшча і што таксама любіць рыбалку, хаця не так даўно яе полюбіла. Блін, ну, конечно, шикарно. Ну кайф. В Доме культуры, музей. Не ведаете? Такое. Копію надгробка Борщевського продали в Расон. Мы праехаліся вось па шляху, па месцах шляхціца-завальні, пабачылі камень Яна Баршчэўскага. Давай пагутарым, чаму гэта кніжка такая цудоўная. Вось на твой погляд, на мой погляд. Можа, Анеля штосьці дадасць. Ладно, у мяне ёсць пачатак. У мяне ёсць пачатак. Пойдзем з міфалагічнай штукі. Я тут нешта сабе алоўкам на палях маляваў. Ну, па-першае, гэта тое, што ну, тут просто згадваецца шмат сапраўдных міфалагічных рэчаў, і гэта... Дык сапраўдных ці міфалагічных? Ну, сапраўдных міфалагічных, то бок пацверджаных і іншымі крыніцамі. То бок гэта не Ян Баршчэўскі выдумаў, гэта ну, этнаграфічныя матэрыялы, то бок кніга заснаваная, кніга хоць і мастацкая, але заснаваная на фальклоры. І вось ну, некалькі штук я магу прачытаць, я тут нешта сабе пазначаў. А з клубоў пылу падае яму нехта чорную, як вугаль, руку. Слуп, круцячыся, пайшоў далей па полі. Страх агарнуў нас усіх. Вярнуўся Васіль, але ніхто яму слова не наважыўся сказаць. Зразумелі ўсе,
што ён за панібрата з духам проклятым. І вось што гэтае ўяўленне, што як чорт гэта віхор, гэта чорт вандруе. Ну і тут яшчэ шмат такіх будзе. То есть сапраўды многа вельмі цікавых дадзеных пра міфалогію. Вось гэтым мяне вельмі захапляе кніжка. Што ты думаеш пра гэта? Ну, мне кніжка падабаецца ў першую чаргу, таму што для мяне гэта як казкі для дарослых, і гэта першае, а па-другое, у якія хочацца верыць, таму што яны знаходзіліся тут на нашых землях, і так усё апісана. Вось. І, ну, калі чытаеш, канешне, захапляешся, і хочацца яшчэ і яшчэ такое чытаць. Працягваючы сваю думку пра міфалогію, што тут не толькі проста узгаданы некаторыя там этнаграфічныя рэчы, але тут і Ян Баршчэўскі спрабуе неяк гэта аналізаваць, абгрунтоўваць нейкія думкі свае прыводзіць, вось як тут. Можа, гэта камусьці здалося, можа, гэта справа злых духаў, а можа, проста фантазія люду беларускага, якому заўсёды мрояцца чары і духі ў размаітых постацях. Ну, мне яшчэ падабаецца, што там нібыта Баршчэўскі сам ёсць у кнізе. Так, ён апавядае ад Янкі, і што быццам бы гэта ён знаёмы і сядзеў у шляхціцы Завальні. І самае цікавае, што ён увесь час, калі размаўляе са шляхціцам Завальнім, кажа, што ну гэта ўсё лухта, ну умоўна, ён кажа, што ну, гэта ж не можа быць праўда, яны проста гэта там сказалі, там яна можа нейкіх зёлак проста падкінула, а не начаравала. Ну, вось, то бок ён такі скептыкам выступае, і ў гэта ўсё не вельмі хоча верыць, як ты. А я якраз як шляхціц Завальні, я ўсё гэта веру і веру, типа, што ўсё гэта адбывалася і што ўсе такія чорта любяць. А ты? Што я? Як табе кніжка? Мені подобається, що вона написана чи такою мовою, яка часом здається, ну, які слова, які треба додатково пошукати. Ось це так шмат локальних маркерів і вже там, займаючись певною темою, да, народною культурою, бачиш там різні такі місця, описання того ж самого одіння, описання обряду, святи, вона от ось, коли там були моменти про весілля, якось Борщевський вже там пише, що коли чоловік трошки має гроші, він вже не хоче, як там просто кризі, вже хоче ні по-іншому. Такі моменти вельми ось цікаво було зауважати. Ну і, звісно, нам зрозуміло, тому що шмат такі речі там дуда, нічто ще. Ну, у нас, мені здається, наша культура на дитинство, а коли ще вся книжка таким наповнена, то ти думаєш, ось, своє, повна така книжка, і все зрозуміло. І так само, што вось яшчэ мяне вельмі кранае, як чалавека, як вандроўніка, там, турыста, аматара прыроды, гэта вось апісанне згадкі прыроды тых месцаў, дзе Ян Баршчэўскі з такой любоўю сапраўднай згадвае гэтую прыроду, гарады, у якіх ён быў. Я калі чытаў кніжку, не здзівіўся, а так падумаў, чаму па шляхціцу Завальні не знялі ніякі серыял? Я здыму. Гэта моя мара, сапраўды, вось, тыпу, калі б я ў нейкую латарэю выйграў бы 300 мільёнаў даляраў, я бы, тыпу, 299 з паловай, я бы, заплаціў бы за здымку серыяла па шляхціцы Завальні. Гэта сапраўды тое, што захапляе мяне з дзяцінства, тое, што дало мне цікавасць да міфалогіі, да беларускай культуры ўвогуле. Ну, тут ще треба сказати, що книжка, вельми універсальна, ти кажеш, що як сценар для серіала. Так. Тут ще треба задати, що, ладно, ми там її в школі читаємо, її читається ще в університеті, в курсі по краєзнавству, по етнографії, то поки вона майже до самого дитинства і до певних таких професійних речей дотично. Тому так, звісно, криниця вельми велика. Тому, я кажу, тут класно, що кожен може знайти своє. Коли тобі не подобається там фольклор, почитай, як там «Нещасливо кохали», там про романтику подумай. Ці, коли ти любиш там фентезі, тут є ваўкалакі, там, все, що ж угодно. Так, з гэтым ваўкалакам добрая зусім такая лінія, ён і так рабіў, і так само філасофскія думкі. Так, і ён быў і добрым, станавіўся добрым і злым, але потым ўсё роўно несчастным заканчиваў свой шлях. Гэта, конечно, бімба. Так, пасля книжки Гетес хотела завести черного кота и назвать его по роману. Ну, выяснилось, что такая ассоциация, как в Беларуси был бы свой черный кот. Таких я найдёшь. Чорч, бэтері. Не ведаю, на якім моманце спыніліся.
Здаецца, няхай усё. А, ну ёсць агульны план. Ян Баршчэўскі вучыўся ў полацкім езуіцкім калегіуме, дзе набыў вядомасць чытальніка і вершапісца, выступаў з уласнымі арацыямі і вершамі. Калегіум заснаваны ў 1580 годзе. У 2003 годзе комплекс будынкаў былога калегіума быў перададзены Полацкаму дзяржаўнаму універсітэту. Пасля заканчэння рэканструкцыі у старых езуіцкіх мурах пачаліся заняткі студэнтаў. Сучасны Полацкі універсітэт імкнецца да пераемнасці з традыцыямі калегіума. Максім, Анеля, чым вы займаецесь зараз, якія праекты скончылі нядаўна, ды што плануеце рабіць у будучыні? Кто почне? Начинай, пакуль я вешаю. Я не могу сказаць, што у мяне ёсць нейкія такія пэўныя праекты, просто займаюсь пэўнымі тэмамі, напрыклад, традыцыйным строем. Гэта старонка традыцыйны строй, спрабую дапісаць другую частку. Выданне традыцыйны строй, дзе будзе шмат апісанняў з экспедыцый, нейкіх такіх дробных адкрыццяў. Пакажу там сваю абноўленую калекцыю народнага адзення. І ёсць яшчэ другая тэма, якую я вывучаю, гэта габрэі Беларусі, іх культура. Збольшага такі этнаграфічны бок, недзе канец 19 стагоддзя, пачатак 20-го. Вось гэта старонка Майсак Бай. Вось, і планую вось там выкладаць больш таксама сваіх архіваў, дзяліцца ў гэтым накірунку. Вось неяк так. Дзякуй. А я ўсё не магу даць рады з падкастамі, якія ўжо запісаныя, таму што трэба там усё змантаваць, усё на гэта часу мала. Вось, але будзе новы падкаст пра гульню беларускую. Гэта па гістарычную, першую гістарычную гульню беларускую. Вось, ці падкаст з перакладчыкамі, літаратарамі, не буду казаць з якімі, які звязаны з Полацкам. У тым ліку, хаця і з Берасцем таксама, як апынулася. Вось, і я спадзяюся, што ў наступным месяцы ўжо пачну здымаць, усё ж пакуль жыву ў вёсцы, будзем здымаць вёскі і выкладваць новыя апошнія жыхары. Даўно нічога не здымалі, ўжо не ведаю колькі гадоў, і хочацца працягнуць гэта. Шмат гадоў, можа, калі-небудзь наведаеш гэты край. Ужо поўна не ўбачыш тых старых людзей, з якімі столькі разоў размаўлялі ў маім доме. І мяне ўжо на свеце не будзе. Магілу маю, можа, хто-небудзь пакажа табе. Бывай здаровы і памятай гэтыя словы. Праз гадзіну ўжо схаваўся ад мяне высокі лес, што акаляў сядзібу майго дзядзькі. Схаваліся чыстыя воды і зялёныя берагі возера Нішчарда. Ці Нешчарда.